Вас вітае калейдаскоп навін культуры. Сёння гэтыя словы гучаць па-адметнаму, бо 21 лістапада адзначаецца сусветны дзень прывітанняў. А яшчэ мы віншуем усіх тэлевізіёншчыкаў планеты з іх прафесійным святам – сусветным днём тэлебачання. Ён быў абвешчаны Генеральнай асамблеяй ААН у 1996 годзе ў гонар першага сусветнага тэлевізійнага форуму. І хоць свята сталі адзначаць не так даўно, гісторыя тэлебачання налічвае амаль стагоддзе. Яшчэ раз віншуем калег са святам і пераходзім да традыцыйнага агляду цікавых падзей дня. Нядаўна завяршыўся рэспубліканскі конкурс «Горад культуры ў год культуры», па выніках якога Магілёў быў аб'яўлены адным з самых культурных гарадоў Беларусі. Больш за 25 000 замежных гасцей наведалі рэгіён з пачатку года. Пра тое, якія сувеніры яны вязуць з сабой на ўспамін пра Магілёўшчыну ў наступным сюжэце. Адзін з самых буйных гандлёвых цэнтраў Магілёва. У секцыі з сувенірамі сярод магілёўскіх прэзентаў саламяныя лялькі, рушнікі, магніты, бірулькі, а нядаўна ў продажы з'явіліся талеркі з выявамі мясцовых славутасцей. Магілёўская фабрыка мастацкіх вырабаў турыстам прапаноўвае пано, вымпелы, сталовую бялізну з надпісам «Магілёў», саламяныя лялькі, магілёўчанку, шклаўчанку, быхаўчанку. Нядаўна тут першымі ў Беларусі пачалі рабіць нацыянальныя лялькі з керамічнымі дэталямі. Оригинальные сувениры пропановывают и могилевские ремесленники. Все, начиная от магнитов керамических, кулоны. Вот, например, у нас есть кожаные с керамикой, геральдика могилевская, колокольчики в виде котиков с надписями «Кот Могилевский», «Могилевский кот на удачу». Они у нас очень популярные, они такие, прям... как домашние наши коты практически. Кружки у нас бывают с изображением Могилева, блокноты, шкатулки, абсолютно все. Вот, например, такие красивые резные шкатулочки сувенирные с изображением Могилева или, например, скраббукинг блокноты. Па словах гандляроў, турысты часцей цікавяцца традыцыйнымі рамёствамі, керамікай, упрыгажэннямі з поўсці, скуры, металу, вырабы з тэкстылю. А са з'яўленнем і львоў на мосце імя Яшына у магазинах чакаюць сувеніры з новымі талісманамі горада. Акадэмія музыкі сумесна з гімназіям каледжам пры Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі прапануюць жыхарам і гасцям маладзечна дакрануцца да класікі. Сёння са сцэны Палаца культуры горада прагучаць творы Чайкоўскага, Сен-Санса, Бізэ, Хачатурана, Алоўнікава і іншых сусветных вядомых кампазітараў. Музыка не толькі захапляе і развівае, музыка дапамагае выратаваць жыццё. Каб дапамагчы трохгадовай Кіры Курыленка, беларускія артысты ў Гомелі далі дабрачынны канцэрт. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Вольных месцаў у зале не было. Былі прададзены ўсе квіткі, але гледачы ішлі не столькі, каб паслухаць песні, колькі шчыра жадалі дапамагчы трохгадовай дзяўчынцы. Усе атрыманыя сродкі пойдуць на лячэнне Кіры Куруленка. 4 месяцы таму ўрачы паставілі ёй дыягназ нейрабластома, хвароба на 4-й стадыі. Неабходная аперацыя і імунатэрапія. Адна з ізраільскіх клінік гатовая прыняць маленькую пацыентку. Кошт лячэння $250 000. Это очень приятно участвовать в таком добром деле. Вот, когда даришь человеку жизнь, или человек выздоравливает и живет полноценной жизнью. Болеть – это ужасно. Вообще, когда болеют взрослые люди, это ужасно. Когда дети, это просто невыносимо смотреть. И когда мне показали фотографию этой девочки и рассказали, что с ней, ну, это кошмар. Это надо обязательно помочь ей, тем более, что есть шансы. Когда есть шансы, деньги – это же такая малость, ерунда, что мы не соберем, поэтому мы здесь. У гэты вечар да акцыі далучыліся 1500 чалавек. Напэўна, самы кранальны момант, калі ў паўзмроку канцэртнай залы гледачы ўключылі мабільныя тэлефоны і ўсе разам праспявалі словы «Алілуя», каб падтрымаць вялікую мару маленькага дзіцяці. З унікальнай азіяцкай культурнай спадчынай знаёміць наведвальнікаў палаца Румянцавых і Паскевічаў экспазіцыя мастацтва будызму. Гэта сумесны праект Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі і Эрмітажа. На выставе прадстаўлена 170 твораў мастацтва паўночнага будызму, у тым ліку рэлігійныя скульптуры з металу, маляўнічыя абразы тханкі і рытуальныя прадметы з Тыбета, Кітая, Непала, Манголіі, Расіі і Бутана. Некаторыя экспанаты датуюцца 12-13 стагоддзямі. А зараз прапануем вам пазнаёміцца з багатай талентамі сям'ёй Лук'яновічаў з Драгішынскага раёна.
Добрая навіна прыйшла днямі ў вёску Леснікі Драгічынскага раёна. Аўтэнтычны сямейны калектыў сям'і Лук'яновічаў, які існуе ўжо больш за 30 гадоў, стаў уладальнікам ганаровага звання «Народны». У багатай таленавітай сям'і Лук'яновічаў спяваюць 3 сястры і 2 пляменніцы. Яны не толькі ўслаўляюць свой край на шматлікіх музычных конкурсах, але і працуюць на карысць родных вёсак. Аднаўляюць абрады, не даюць адысці ў нябыт самабытным песням аўтэнтычнай культуры. Ну і все зависить від нас, що ми, яку спадщину заховаємо, то і останеться нашим дітям, внукам і правнукам. Скажи мій миленький, що маєш на мислі, скажи мій миленький. Сёння іх ведаюць не толькі ў роднай вёсцы. Выступаюць сёстры і ў суседняй Польшчы. Выпусцілі дыск такі ж просты і шчыры, як сама народная песня. Нацыянальны гістарычны музей Рэспублікі Беларусь праводзіць выставу карцін шкла «Каханне – гэта палёт», прысвечаную творчасці Марка Шагала. Арганізатары праекта імкнуліся даць дзецям з аслабленым зрокам магчымасць пазнаёміцца з мастацтвам сусветна вядомага мастака з дапамогай тактыльных адчуванняў. Карціны, прадстаўленыя на выставе, выкананы ў стылі фьюзінг. Хто з нас не любіць добрыя жарты, смелыя пароды і гумар на мяжы фолу? Усё гэта чакае сёння сталічную публіку падчас сустрэчы з адным з самых папулярных артыстаў расійскай эстрады, парадыстам, тэлевядучым, акцёрам і спеваком Максімам Галкіным. А тым, хто накіроўваецца ў Лондан, прапануем правесці ноч у незвычайным гатэлі, дзе працуюць тэматычныя нумары. Акунуцца ў чароўны свет Гарры Поттера рэальна. Велізарная папулярнасць кніг і фільмаў пра прыгоды незвычайнага хлопчыка парадзіла розныя тэматычныя мерапрыемствы. Прыхільнікі юнага чараўніка могуць наведаць музей на студыі Warner Brothers, дзе здымалі ўсе 8 серый кінаэпапеі, адправіцца на аўтобусную або пешаходную экскурсію маглаў. Уладальнікі аднаго з лонданскіх гатэляў падышлі да гэтай тэмы па-свойму. Варта толькі зайсці ў нумар, і сумнення не застанецца. Гэта школа чараўнікоў Хогвартс. Паўзмрок, свечкі, бутэлькі з зеллем, кнігі. Здаецца, што ў любую хвіліну можа з'явіцца і сам герой папулярнай сагі пра чарадзеяў. У мяне было 3 маленькіх дзяцей. Мы прывыклі чытаць гэтыя гісторыі перад сном. Я зразумела, што фантазія дзяцей падсілкоўваюць з такімі кнігамі, як «Гарры Поттер», дзе апісаны іншы свет. Потым я даведалася пра папулярнасць музея і падумала, што перш чым адправіцца на экскурсію, добра было б пераначаваць у чароўным свеце. Адна ноч і сняданак у стылізаваным нумары для дваіх будзе каштаваць каля $400. Вяртаемся на радзіму. Сёння ў канцэртнай зале Мінск прэм'ера спектакля па п'есе Бертольда Брэхта «Матух на кураж і яе дзеці». П'еса, напісаная амаль 100 гадоў таму, распавядае гісторыю часоў 30гадовай вайны ў Германіі. Ажыццявіў пастаноўку, а таксама яе візуальнае рашэнне рэжысёр Міхаіл Лашыцкі. Што яшчэ цікавага адбываецца ў культурным жыцці беларускай сталіцы, даведаемся ў наступным сюжэце. Джаз гучыць ад Мексікі да Бельгіі, ад Японіі да Парагваю. А цяпер італьянскія імправізацыі ў межах мінскага палаца культуры ветэранаў. Джаз-квартэт Фабіо Лапоры прысвяціў канцэрт «Пауза кафе» 80-годдзю італьянскага джаза. За гітару адказвае Діна Пласматі, за бас Джанлука Франкаўеры, а барабанных бітоў дадае Фабіа Делла Фольі. Музыканты ўжо абкаталі праграму па свеце, і цяпер італьянскі джаз гучыць у Беларусі. Музыканты зрабілі каверы на творы італьянскіх кампазітараў Эніа Марыконі і Генры Манчыні, а таксама звярнуліся да бацькі соула Стіві Уандера. Падобны джаз на любы густ – арыгінальны погляд на развіццё музыкі 20-го стагоддзя. Але ў наступны раз чакаем Фабіа Лапоры з уласнымі кампазіцыямі. Дні нараджэння бываюць не толькі ў людзей. Сёння ў Віцебску акцёры-коласаўцы адзначаюць 90-годдзе роднага тэатра. З нагоды юбілею ў тэатры адбудзецца творчы вечар «Тэатр прызямліўся ў Віцебску». Далучаемся да віншаванняў і пераходзім у партрэтную галерэю дня.
21 лістапада 1893 года ў Мінску нарадзіўся сусветна вядомы мастак-авангардыст, вучань і паплечнік Казіміра Малевіча, заснавальнік напрамку унізму ў сучасным мастацтве Уладзіслаў Стрымінскі. Ён не бачыў для сябе іншай кар'еры, як быць ваенным, але выпадкова стаў прафесійным творцам. Амаль адразу Стрымінскі набыў шырокую вядомасць і папулярнасць. Усё жыццё мастак імкнуўся стварыць такі стыль у мастацтве, які паносіў гармонію ў нашу жыццёвую прастору і быў сугучны самой прыродзе. Сёння адзначае свой 53-й дзень нараджэння адзін з заснавальнікаў рускага фэнтэзі пісьменнік Нік Пярумаў. Яшчэ юнаком так захапіўся ўладаром пярсцёнкаў Толкіена, што ў сваёй першай кніжцы працягваў прыгоды ў міжзем'і. Але з цягам часу пісьменнік пачаў ствараць ужо свой фантастычны свет. У выніку за 11 гадоў літаратурнай творчасці з-пад пяра Пярумава выйшла 21 кніга агульным накладам больш за 4 мільёны асобнікаў. І гэта стала абсалютным рэкордам для жанру фэнтэзі. 21 лістапада спаўняецца 96 гадоў з дня нараджэння савецкага кампазітара, аўтара мноства вядомых песень, сярод якіх «Жураўлі», «Рускае поле», народнага артыста СССР Яна Фрэнкеля. Сваю першую песню ён напісаў у 1942 годзе, аднак сапраўдная слава прыйшла да яго толькі ў 60-м, калі ўпершыню прагучала песня «Гады» на верш Марка Лісянскага. Здольнасць аўтара ствараць і падтрымліваць асаблівую атмасферу на працягу ўсяго фільма – сапраўднае майстэрства, сакрэтам якога з намі падзеліцца ўладальнік дыплома конкурсу нацыянальных кінашкол рэжысёр Ягор Бякаў. Егор, здравствуй. Во-первых, поздравляем тебя с наградой. В конкурсе национальных киношкол листопада твой фильм «Успеть услышать тишину» получил заслуженное признание. Скажи, в процессе просматривания фильмов конкурсных сравнивал ли ты свой фильм с другими и была ли уверенность в том, что его отметят? Уверенности в том, что работа может получить какую-то награду, у меня никогда нет. Каждый режиссер, он чем-то может быть недоволен в своей работе. При просмотре конкурсных работ я понял, что Академия искусств смотрится не хуже, а где-то даже и лучше. И у нас очень хороший уровень работ, которые были представлены в этом году на листопаде в конкурсе национальных киношкол. Раньше Минск был уютным городком, у нас был дворик на улице Козлова, все друг друга знали. Сейчас никто никого не знает. Неудобно жить стало там. Диплом в конкурсе национальных киношкол вы получили за способность автора создавать и поддерживать особую атмосферу фильма. Не секрет, что в подобных случаях авторы фильмов о глухих деревнях и хуторах часто грешат штампами. Скажите, а вам изначально хотелось избежать такого клише? Вдохновившись фильмом Кончаловского про почтальона Алексея Тепницына, я присмотрел кое-какие приемы, которые мне были очень любопытны. В процессе работы я их использовал, но чтобы вот прям откровенно знать о существовании каких-то штампов, я, честно, даже не знал о них и не предполагал, что они могут быть. Я хотел сделать работу максимально откровенной, хотел человека максимально открыть и хотел сам разобраться в своем герое. Почему и что его двинуло переехать на хутор и бросить прелести городской жизни. Каким вы видите свое будущее в документальном кино? «Успеть услышать тишину» — это дебютная работа в документальном жанре. И, знаете, когда я снял, я думал, наверное, документалистика — это не мое. А вот когда я посмотрел фильм на большом экране, посмотрел другими глазами и понял, что не все так плохо, и можно двигаться вперед, и можно искать темы, которые интересны. Тут главное себя заинтересовать. Если ты себя заинтересуешь, ты зрителя заинтересуешь. Утренняя тишина не такая, как ночная. Но любая тишина лучше, чем ветер. Я люблю этот край за то, что никогда не слышно здесь ближайшей трассы. Здесь можно слушать тишину. Егор, еще раз поздравляем тебя с Спасибо. наградой и желаем как можно больше тебе наград. И ждем с нетерпением своих новых фильмов. Гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь 3, але і на нашым YouTube-канале ў інтэрнэце. До сустрэчы!